Адам Аліарый, готарпскі прыдворны матэматык, дазорац герцагскага кабінета рэдкасцяў і аўтар апісання авантурнага падарожжа ў Масковію і Персію, з якога ён вярнуўся некалькі гадоў таму амаль незаплямленым, звычайна меў язык як брытва, але сёння ад хвалявання зусім яго праглынуў. Бо перад ім, у атачэнні паўтузіна сакратароў у чорных расах, стаяў паважны, уважлівы, сам прафесар рымскага калегіума, святы айцец Атаназіюс Кірхер, несучы на плячах бязважкую ношу сваёй непамерна багатай адукаванасці. Гэта была іх першая сустрэча, але яны паводзілі сябе так, нібыта знаёмыя палову жыцця. Так было прынята паміж вучонымі. Аліарый пацікавіўся, што прывяло сюды шаноўнага калегу. Наўмысна пакінуўшы нявызначаным, мае ён пад гэтым на ўме свяшчэнную рымскую імперыю германскай нацыі, Гольштейн або замак Готарп, які ўзвышаўся за іх спінамі. Кірхер трохі падумаў, нібыта выцягваючы адказ з глыбіняў памяці, а потым адказаў ціхім высакаватым голасам, што пакінуў вечны горад з рознымі намерамі, найважнейшы з якіх пошук сродкаў ад чумы. «Уратуй нас, Божа!» – сказаў Аліарый. «Яна зноў у Гольштейне?» Кірхер прамаўчаў. Аліарыя бянтэжыла маладосць яго суразмоўцы. З цяжкасцю ўяўлялася, што гэта галава з мяккімі рысамі твару разгадала загадку магнетызму, загадку святла, загадку музыкі і быццам бы загадку старажытнай егіпецкай сістэмы пісьма. Аліарый цалкам усведамляў сваю значнасць і быў не з самых сціплых, але ў прысутнасці гэтага чалавека яго голас адмаўляўся падпарадкоўвацца. «Вы кажаце, што хочаце лячыць чуму?» Усё яшчэ не пачуўшы адказу, Аліарый адкашляўся. «І вы кажаце, што дзеля гэтага і прыехалі ў Гольштейн? Ці значыць гэта, што чума вярнулася да нас?» Кірхер яшчэ некалькі імгненняў разглядаў кончыкі пальцаў, відаць, меў такую звычку, а потым адказаў, што ні ў якім разе не прыехаў бы сюды ў пошуках лекаў ад чумы, калі б чума акурат лютавала ў гэтай мясцовасці, бо там, дзе яна лютуе, якраз і нельга знайсці такіх сродкаў, што перашкодзілі б яе распаўсюджванню. Боскай ласкай усё так цудоўна супала, што ён, запрасіўшы дапамогі і аслоны, цяпер можа не ставіць сваё жыццё ў небяспеку, а шукаць месцы, не ахопленыя хваробай. Бо толькі там можна знайсці сродкі, якія падзейнічаюць супраць яе сваёй прыроднай сілай і боскай волей. «Эксперымент», – сказаў ён, – «новы спосаб упэўніцца, ставячы доследы. Калі запаліць, напрыклад, шар з серы, бітуму і вугалю, якраз стане зразумела, што назіранне за агнём спараджае гнеў. Становішся проста агаломшаны злосцю, калі знаходзішся ў тым самым пакоі. А прычына ў тым, што шар адлюстроўвае ўласцівасці чырвонай планеты Марс. Падобным чынам можна выкарыстоўваць водныя ўласцівасці планеты Нептун для супакаення ўсхваляваных душ або блытлівыя ўласцівасці падманнага месяца, каб атруціць розум. Цвярозаму і разважліваму чалавеку досыць непрацяглы час пабыць побач з падобным да месяца магнітам, і ён пачынае паводзіць сябе як п'яны, быццам спустошыў бурдзюк віна. Магніты ап'яняюць? Пачытайце маю кнігу. У маім новым творы будзе яшчэ больш пра гэта. Ён мае назву «Ars magna lucis et umbre» і адказвае на нявырашаныя дагэтуль пытанні. Каторыя? Усе. А што яшчэ да шароў серы? Дослед прывёў мяне да таго, каб паспрабаваць даць зачумленаму адвар серы і крыві смаўжа. Бо з аднаго боку сера выганіць з яго марсіянскія складнікі хваробы, а з другога смаўжовая кроў, як цмакалагічнае замяшчэнне, падсалодзіць тое, што закісляе вадкасці арганізму. Што? Кірхер зноў утаропліваецца ў кончыкі сваіх пальцаў. Смаўжова кроў замяняе кроў цмока? Запытвае Аліарый. Не, паблажліва адказвае Кірхер. Жоўць цмока. І да чаго ж гэта вас вядзе? Замяшчэнне мае свае межы. Падчас доследу зачумлены памёр, нягледзячы на адвар, і гэта ясна даказала, што сапраўдная кроў цмока яму дапамагла. Таму нам патрэбны цмок. А ў Гольштейне акурат яшчэ жыве апошні цмок воўначы. Ці яго бачылі, таго цмока? Вядома ж, не. Цмок, якога б убачылі, стаў бы цмокам, які не валодае найважнейшай цмачынай уласцівасцю, а менавіта ўменнем рабіцца нябачным.
Акурат з гэтай прычыны не варта асабліва давяраць усім аповедам тых людзей, якія нібыта бачылі цмока, бо цмок, які дазваляе сябе ўбачыць, апрыёры быў бы прызнаны несапраўдным цмокам. З гэтай мясцовасці не паступала ніводнага сведчання пра цмокаў, таму я маю глыбокае перакананне, што ён тут мусіць быць. Але і ў іншых месцах ніхто пра гэта не сведчыў. Чаму тады акурат тут? Па-першае, таму што ў вашай мясцовасці адступіла чума. Гэта моцны знак. Па-другое, мне паказаў маятнік. Але ж гэта магія. Не, калі ўзяць магнітны маятнік, ускінуў галаву Кірхер. Вочы бліснулі. Ледзь заўважная ўсмешка знікла з яго твару, калі ён нахіліўся і спытаў з прастатой, якая галомшыла Аліарыя. Вы мне дапаможаце? У чым? Знайсці цмока. Аліарый зрабіў выгляд, што яму трэба падумаць. Хаця прыняць рашэнне было лёгка. Ён быў ужо не маладым, дзяцей не меў, жонка памерла. Кожны дзень ён наведваў яе магілу і ўсё яшчэ прачынаўся часам па начах і пачынаў плакаць, настолькі яму яе не ставала, і такім вялікім цяжарам была для яго адзінота. Яго нічога тут не трымала. І калі найвялікшы вучоны свету запрашаў яго ў сумесную авантуру, не трэба было ламаць галаву. Ён набраў паветра, каб адказаць. Але Кірхер яго апярэдзіў. Ён падняўся, страсаючы пыл са сваёй расы. Ну добра, тады заўтра раніцай выпраўляемся. Я б хацеў узяць свайго асістэнта, крыху раздражнёна прамовіў Аліарый. Магістр Флемінг вельмі дасведчаны і гатовы дапамагчы. Так, выдатна, сказаў Кірхер, відавочна думаючы пра нешта іншае. Тады заўтра на досведку, такі варыянт будзе найлепшы. Ці не маглі б вы цяпер суправадзіць мяне да герцага? Ён у гэты час не прымае. Не пераймайцеся. Калі ён даведаецца, хто я такі, то палічыць гэта за шчасце. 4 кареты трэсліся па краіне. Было холадна, над лугамі падымаўся сівы ранішні туман. Апошняя карета была ад нізу да верху загружаная кнігамі, набытымі Кірхерам незадоўга да таго ў Гамбургу. У перадапошняй сядзелі 3 сакратары і перапісвалі манускрыпты, наколькі гэта наогул магчыма падчас паездкі. А ў перад-перадапошняй сядзелі яшчэ 2 сакратары і спалі. У самай першай Атаназіус Кірхер, Адам Аліарый і яго сталы спадарожнік магістр Флемінг вялі размову, за якой уважліва сачыў яшчэ адзін сакратар, трымаючы ў руцэ пяро, а на каленях паперу для зацімак. Але што мы будзем рабіць, калі знойдзем яго? Спытаў Аліарый. Цмока? Перапытаў Кірхер. На імгненне Аліарый забыўся пра сваю павагу і падумаў, не магу яго больш трываць. Так, сказаў ён пасля паўзы, цмока. Замест таго, каб адказаць, Кірхер павярнуўся да магістра Флемінга. Я правільна разумею, вы музыкант? Я доктар, галоўным чынам пішу вершы, а ў Лейпцыгу вывучаў музыку. Лацінскія вершы ці французскія? Нямецкія. Навошта вам гэта? Што мы будзем рабіць, калі знойдзем яго? Паўтарыў Аліарый. Цмока? Перапытаў Кірхер, і вось цяпер Аліарыю захацелася заляпіць яму аплявуху. Так, сказаў Аліарый, цмока. Мы ўтаймуем яго музыкай. Магу я лічыць за факт, што спадарства азнаёмленае з маёй кнігай «Музургія універсаліс»? Музыка? Перапытаў Аліарый. Музургія? Чаму не музыка? Кірхер асуджальна паглядзеў на Аліарыя. Безумоўна, сказаў Флемінг, усё, што я ведаю пра гармонію, я ведаю з вашай кнігі. Я часта гэта чую. Гэта гавораць амаль усе музыканты. І гэта важны твор. Не найважнейшы з маіх, але вельмі важны, ніякага сумневу. Многім князям хацелася, каб для іх сканструявалі прыдуманы мной вадзяны арган. А ў Браўншвайгу збіраюцца збудаваць маё кацінае фартэпіяна. Мяне гэта крыху азадачвае, бо тое перадусім было толькі гульнёй розуму, і я сумняваюся, што вынік будзе радаваць вуха. Што такое кацінае фартэпіяна? Спытаў Аліарый. Значыць, вы яе не чыталі? Фартэпіяна, якое спараджае гукі праз катаванне жывёлаў. Мы б'ём па клавішах, а замест струн маленькія жывёлкі. Я прапаную катоў, але яно можа функцыянаваць і з палёўкамі. Сабакі будуць завялікія, цвыркуны замалыя. Ім робіцца балюча, і ад болю звярок пачынае выдаваць гук. Калі адпусціць клавішу, боль таксама канчаецца, звярок змаўкае.
Калі пасадзіць звяроў паводле вышыні іх галасоў, то гэтак можна стварыць найдзівоснейшую музыку. Некаторы час было ціха. Алярый узіраўся Кірхеру ў твар, Флемінг кусаў вусны. «Дык чаму вы пішаце вашы вершы па-нямецку?» – нарэшце спытаў Кірхер. «Я ведаю, гэта гучыць дзіўна», – сказаў Флемінг, які чакаў такога пытання. «Але яно ж магчыма. Наша мова толькі нядаўна нарадзілася. Вось тут сядзім мы, трое землякоў, і размаўляем на лаціне. Чаму? Пакуль яшчэ нямецкая мова даволі няскладная. Гэта страва, якая яшчэ толькі гатуецца. Істота ў працэсе стварэння, але аднойчы яна вырасце». «І яшчэ пра цмока», – сказаў Алярый, каб змяніць тэму. Такое часта здаралася. Калі Флемінг сядаў на свайго канька, ніхто яшчэ доўга не мог уставіць ні слова. А заканчвалася ўсё тым, што Флемінг, расчырванеўшыся, дэкламаваў вершы. Яны былі нядрэнныя, яго вершы, у іх была мелодыя і моц, але каму хочацца без папярэджання слухаць вершы, ды яшчэ і па-нямецку? «Наша мова – гэта пакуль што блытаніна з дыялектаў», – сказаў Флемінг. «Калі не ведаеш, як працягнуць сказ, вышукваеш патрэбнае слова ў лацінскай, італьянскай ці нават французскай, ды і сказы закручваюцца неяк падобна да лацінскай манеры. Але гэта зменіцца. Мову трэба песціць і даглядаць. Трэба ёй дапамагчы, і яна расквітнее. А дапамагаць ёй – гэта складаць вершы». Флемінг расчырванеўся, яго вусы трошкі натапырыліся, вочы глядзелі ўважліва. «Калі пачынаеш сказ па-нямецку, трэба прымушаць сябе па-нямецку яго і скончыць. Хіба гэта не пярэчыць боскай волі, рабіць звярам балюча?» – спытаў Алярый. «Чаму?» – Кірхер нахмурыўся. «Няма ніякай розніцы паміж боскімі звярамі і боскімі рэчамі. Звяры – гэта тонка арганізаваныя механізмы, якія складаюцца з яшчэ больш тонка арганізаваных механізмаў. З вадзянога слупа я выцягваю тон, альбо з ката. У чым розніца? Вы ж не будзеце сцвярджаць, што звяры маюць несмяротныя душы. Вось дык таўханіна была б тады ў раі. Нельга было б павярнуцца, не наступіўшы на якое чарвяка». «У Лейпцыгу я спяваў у хоры», – сказаў Флемінг. «Што раніцы а 5:00 мы стаялі ў царкве святога Фамы і мусілі спяваць. Кожнаму голасу трэба было весці свой меладычны малюнак, а той, хто фальшывіў, атрымліваў дубца. Гэта было цяжка, але адной раніцай, добра памятаю, я ўпершыню зразумеў, што такое музыка. А потым, вывучаючы мастацтва кантрапункта, я зразумеў, што такое мова і як на ёй пісаць вершы. Трэба проста дазволіць ёй панаваць. Ідзі і глядзі, путы і пакуты, родная рыфма, пытанне і адказ, доля, воля, спатоля. Рыфма – гэта не выпадковае супадзенне гукаў, яна там, дзе злучаюцца думкі». «Добра, што вы абазнаныя ў музыцы», – сказаў Кірхер. «У мяне з сабой ноты для мелодый, якія астуджваюць смачыную кроў і супакойваюць цмокаў розум. Ці ўмееце вы граць на ражку?» «Не вельмі добра». «На флейце?» «Сяк-так. Адкуль у вас гэтыя мелодыі?» «Я склаў іх адпаведна найстражэйшай навуцы. Не хвалюйцеся, вам не трэба будзе пілікаць перад цмокам, для гэтага мы знойдзем музыкантаў. Гэта не вельмі адпавядала б грамадскаму статусу, каб хто-небудзь з нас граў на інструментах». Кірхер заплюшчыў вочы. На імгненне яму прымроілася яшчарка, якая ўзлятае з поля ў неба і ростам сягае высокай вежы. «Вось нечым такім усё можа і скончыцца», – падумаў ён, «пасля ўсіх небяспек, якія ты перажыў». «Паважаю вашу рупнасць, малады чалавек», – сказаў Кірхер. «Але ў нямецкай мовы няма будучыні. Па-першае, таму што гэта страхотная мова, загуслая і нячыстая, гаворка для неадукаваных людзей, якія апроч усяго і не мыюцца. Па-другое, для такога часаёмкага росту і станаўлення зусім няма больш часу. Праз 76 гадоў скончыцца жалезны век, над светам уздымецца полымя, і наш уладар вернецца ў сваёй славе. Не трэба быць вялікім знаўцам зорак, каб прадказаць гэта. Даволі простай матэматыкі». «А што за цмока вы, уласна кажучы, маеце на ўвазе?» – спытаў Алярый. «Хутчэй за ўсё, вельмі старога Тацельвурма, ён жа чарвялап.
Мая кампетэнцыя ў цмакалогіі нашмат меншая, чым у майго памерлага ментара Тазімонда, але падчас дзённага падарожжа ў Гамбург шматкроць сустрэтыя чорныя хмары мух павярнулі мяне ў правільным кірунку. Ці былі вы калі ў Гамбургу? Неверагодна, але горад застаўся зусім цэлы. Хмары? – спытаў Флемінг. Якім чынам цмок спрычыніўся да не прычына, а аналогія, як уверсе, так і ўнізе. Чорная хмара падобная да мухі і складаецца з мух. Тацельвурм падобны да дажджавога чарвяка і таму называецца чарвялапам. Чарвяк і муха насякомыя, бачыце? Аліарый закрыў твар рукамі. Нешта яму паблажэла. У Масковіі ён 1000 гадзін правёў у карэтах, але і час з той пары мінуў, і ён пастарэў. Само сабой, гэта магло быць звязана і з Кірхерам, якога з незразумелай прычыны ён ужо не мог трываць. «Ну а калі цмок будзе стаяць спакойна?» – спытаў Флемінг. «Калі мы яго знойдзем і зловім, што тады?» «Мы сцэдзім у яго кроў. Столькі, колькі здолеюць выцягнуць нашы скураныя шлангі. Я завязу яе ў Рым і разам са сваім асістэнтам перапрацую ў гаючы сродак супраць чорнай смерці, які мы потым дамо папу рымскаму, імператару і каталіцкім князям». Ён павагаўся. «А магчыма, і некаторым пратэстантам, якія таго заслугоўваюць. Каму менавіта, пра гэта можна будзе дамаўляцца. Магчыма, так мы зможам нават скончыць вайну. Гэта было б справядліва, калі б менавіта я з боскай дапамогай стаў тым, хто перапыніць гэтую разаніну. Вас абодвух я належным чынам згадаю ў сваёй кнізе. Дакладней кажучы, я ўжо гэта зрабіў». «Ужо згадалі нас?» «Каб пашчадзіць час, цэлы раздзел я склаў ужо ў Рыме. Гульельма, ён у вас тут?» Сакратар нагнуўся і з вохканнем палез пад сядзенне. Потым выпрастаўся з пачырванелым тварам і выцягнуў стос паперы. Трошкі там пакорпаўся, высмаркаўся ў не вельмі чыстую хусцінку, выцер ёй лысіну, ціхенька папрасіў прабачэння і пачаў чытаць. У яго лаціны быў італьянскі акцэнт, і ён трошкі чапурыста адбіваў такт пяром. Потым я ў суправаджэнні заслужаных нямецкіх вучоных выправіўся на пошукі. Абставіны былі неспрыяльнымі, надвор'е волкім, вайна з рэгіёна адступіла, дасылаючы, аднак, шквалістыя парывы непрыемнасцяў. Так што трэба было быць гатовым як да марадзёраў, так і да хеўраў-рабаўнікоў ці дзікіх звяроў. Аднак я не журыўся з гэтых нагодаў, даручыў сваю душу найвышэйшаму, які заўсёды ахоўваў свайго пакорнага слугу, і ў хуткім часе знайшоў цмока, якога ўдалося ўтаймаваць і адолець праверанымі сродкамі. Яго цёплая кроў паслужыла мне асновай для многіх пачынанняў, пра якія я расказваю ў іншых месцах. І найстрашнейшая эпідэмія, якая турбавала хрысціянства, нарэшце адступіла ад вялікіх, магутных і заслужаных людзей, і надалей будзе мучыць толькі просты люд. І калі я аднойчы, дзякуй, Гульельма, гэтага даволі. Вядома ж, я дадам пасля слоў заслужаных нямецкіх вучоных вашы імёны. Не трэба дзякаваць. Я настойваю, гэта найменшае, што я магу». «Магчыма, вось яна і ёсць», – падумаў Аліарый, «наканаваная мне бессмяротнасць, згадка ў кнізе Атаназіуса Кірхера. Мае ўласныя падарожныя нататкі знікнуць амаль гэтаксама хутка, як і вершы, што сям-там друкуе бедны Флемінг. Ненажэрны час нішчыць амаль усё, але супраць гэтага ён акажацца бяссільным. У адным не было аніякага сумневу. Пакуль існуе свет, будуць чытаць Атаназіуса Кірхера».